Добрый день, поважанае спадарства. З вами Радыё Свабода і я, Юры Дракахруст. А таксама госць нашай сённяшняй перадачы, супрацоўнік знакамітага брытанскага даследнага цэнтру Chatham House Рыгор Астапеня. Рыгор, прывітанне, добрый дзень. Добрый дзень. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта сенсацыйнае даследаванне, якое правёў Chatham House. Рыгор быў аднім з самых галоўных в этом даследаванні. Апытанне беларусаў пра тое, як яны галасавалі на выбарах гэтага году і як яны ставяцца да таго, што адбывалася ў Беларусі пасля гэтага. Ну, я пачну, так бы мовіць, узяўшы быка за рогі, як той казаў, адразу з лічбаў самых галоўных, якія, можа быць, усіх больш за ўсё цікавяць. Гэта 20,6% набраў Лукашенко сярод апытаных і 52,2% набрала Святлана Ціханаўская. Ну, вот, як бы, вынік вельмі нечаканы, вельмі адрозны ад афіцыйных дадзеных, дзе за Лукашенко ажно 84 разы больш, і за Ціханаўскую такія сціплыя 10. Але ёсць шэраг пытанняў, і я пабуду в пэўным сэнсе такім крытыкам, можа быць, адвакатам д'ябла. Апытанне праводзілася онлайн. Это не опытание face-to-face, это не опытание по телефоне, это опытание на адмысловым сайте, где вот як бы меркаванне людей збіраліся. Рыгор, ну вот чым оно адрозніваецца ад апытанняў, скажем, вот на сайте популярных выданняў, якія былі на пачатку выбарчай кампаніі, там онлайнер, Тутбай, з якіх, дарэчы, і пайшоў мем Саша 3%. Ну так, у вас атрымалася больш, не 3%, амаль в 7 разоў больш, але паводле як бы тэхналогіі, вот чым прынцыповае апытанне? Ну там апытанне на сайце, тут апытанне на сайце, апытанне на сайтах выданняў не рэпрэзентатыўна, это як бы все прызнаюць. А чым забяспечвалася рэпрэзентатыўнасць апытання Chatham House? Дзякуй вялікі. Насамрэч, конечно, маё пытанне гэта не нейкае пытанне на сайце, оно рабілася праз онлайн-панель, якой карыстаюцца рекламщики ў сваіх маркетынгавых даследаваннях. Это пытанне з нармальнай выбаркай, з памылкай рэпрэзентатыўнасці. Ну і, в прынцыпе, мы хіба павінны зрабіць тут нейкі лікбез для людзей, которые мало разбираются в социологічных даследаваннях, што, в прынцыпе, ёсць три там асноўныя шляхі, якім чынам можна зрабіць там социологічнае даследаванне ў Беларусі. Першае – гэта face-to-face, гэта жывыя размовы, што, в прынцыпе, ў Беларусі цяпер небяспечна, можа быць, нават проста і немагчыма. Другая справа – гэта апытанні праз телефон, так званыя телефоннікі, там, умоўна кажучы, з Расіі, Польшчы, Літвы, Латвіі, там, Украіны, адкуль завгодна. Гэта проста дорага. І трэцяе, магчыма, гэта онлайн-апытанне. То бок іх, безумоўна, праблема ў тым, што яны ахапліваюць тых людзей, которые карыстаюцца інтэрнэтам. У Беларусі досыць вялікі ахоп інтэрнэта, таму апытанне не ўплывае значна на вынікі. І наша апытанне з'яўляецца цалкам рэпрэзентатыўным па гарадскому насельніцтву, па полу, узросту, памеру населенага пункта. Гэтаксама мы пераўзважвалі вынікі па ўзроўню адукацыі, каб праверыць, наколькі яны супадаюць з тым, што ёсць у беларускім грамадстве і тым, што ёсць у нашым апытанні. То бок мы пабачылі тое, што наша сацыялагічнае даследаванне цалкам рэпрэзентатыўнае для гараджанаў. Ну, а вот гэта маё наступнае пытанне для гараджанаў. Часам, калі людзі вот ім кажуць там 20/50, о, значит, вот так беларусы прагаласавалі. Ну, не зусім. Таму што 28, здаецца, 22%, ці каля 20%, прыкладна пятая частка складаюць сяляне. І сказаць, што, маўляў, ну, не важна, што они там думаюць, ну, они люди, они грамадзяне, яны галасавалі. Вот по тых выніках, якія вы атрымалі, в какой ступені можна іх экстрапаляваць і на сялян? Ну, магчыма, з какой-то папраўкай. І, значит, рабіць уже высновы адносна, як бы, усяго масіву. То есть, як все-таки проголосовали белорусы? В якой ступени можно экстраполировать? Ну, все ж таки мы с вами люди абодва з навуковыми ступенями и разумеем, что экстраполировать, ну, это даволі складана, калі мы их не опытывали.
То бок калі мы іх не апытвалі, мы не можам казаць за іх. І таму пад даследчыцку, пэўна, было б непрыгожа казаць, што мы вось ведаем, што думаюць людзі ў вёсках цяпер. Але сыходзячы з ранейшай працы сацыолагаў, зразумела, што каштоўнасныя, в прынцыпе, арыентыры, там, меркаванні палітычныя людзей у вёсках і ў малых гарадах, па сутнасці, мала адрозніваюцца. І калі мы маем агулам па ўсёй краіне у Александра Лукашэнкі 21%, то думаць, што ў вёсках усе ў захапленні да Александра Лукашэнкі, ну, гэта было б досыць наіўна. Ну, ведаеце, я вот паглядзеў ваш сайт, ваш файл, я маю на увазе, і там вот атрымлівалася такая рэч, што як бы Ціхановская набрала больш за 50%, Менскія абласныя гарады. Ужо нават гарады меншыя, яна ўжо менш. Яна таксама больш, чым Лукашенко, там, каля 40, 45, але ўжо не 50, ніжэй. Ну, вот, ці можна тут сказаць, што, ну, калі вёска, то она будзе хутчэй, як малыя гарады, чым як Менск, умоўна кажучы, які самы такі антылукашэнкаўскі. Так, безумоўна, хутчэй за ўсё. Мы гэтага не ведаем дакладна. Хутчэй за ўсё, вёска галасавала прыкладна так, як галасавалі малыя гарады. То бок у іх вынікі Александра Лукашэнкі і Святланы Ціхановскай досыць падобныя. Ну, а цяпер як бы все-таки пра агульную выснову, спрэчка, якая працягваецца з 9 жніўня, якую ведуць адмыслоўцы і палітыкі, і на этой падставе прымаюцца і пэўныя, магчыма, палітычныя рашэнні. Вот Сейм Літвы, напрыклад, абвясціў Ціхановскую нацыянальна абраным лідарам. Банальное пытанне, хто перамог? Вот ваше даследаванне дазваляе сказаць, што, ну, тое, што Лукашенко не перамог, ну, я думаю, што это вынікае як заўгодна. Нават калі, дарэчы, усіх 22% сялян просто тупо добавить к 20% гаражанаў, якія вот, ну, это все равно не атрымліваецца 50% за Лукашенко ніяк. А вот Ціхановская. Мне падаецца, што, ведаеце, у даследчыка хочуць пабачыць старшыню ЦВК, так, каб я закінуў ногі на стол і абвесціў, хто з'яўляецца пераможцам вынікаў, пераможцам выбараў. Я думаю, што зразумела абсолютно тое, што адназначны адказ можа даць толькі новыя выбары, правядзенне якіх падтрымлівае большасць беларусаў, то бок толькі 11% беларусаў цалкам упэўнены, што выбары прайшлі без фальсіфікацый. То бок нават людзі, которые за Александра Лукашэнку, нават яны падазрююць, што нешта адбылося не так. Калі мы вернемся да вынікаў нашага пытання, то мы побачым, што яшчэ ёсць пытанне ў тым, што 14% тых, хто прымаў удзел у нашым апытанні, у нашым даследаванні, яны не захацелі адказваць на гэтае пытанне. Таму зноў жа ж мы маем досыць шмат невядомых, так, мы маем Black box. Да, магчымую памылку рэпрэзентатыўнасці, которая ёсць у кожным сацыялагічным даследаванні. Мы маем гэтых 14% выбаркі, которые не захацелі адказваць. Мы маем тое, што мы апытвалі толькі гарадскіх жыхароў. І таму, зноў жа, я не магу закінуць ногі на стол і вынесці вердыкт. З того, што мы можам дакладна сказаць, тое, што вы сказалі, што Александр Лукашенко ніяк не мог перамогчы. І таму пераможцам з'яўляецца Святлана Ціхановская. Пытанне толькі, з якім працэнтам. Варта сказаць, што ў вашым даследаванні, ну, это вельмі часта, так сказаць, людзі, перш за ўсё, вот, утаропліваюцца ў нейкія лічбы, так сказаць, столькі за гэта, велізарная колькасць пытанняў, і не толькі пра выбары, а пра тое, што адбывалася пасля выбараў. Як вы ставіцеся да пратэстаў, як вы ставіцеся да паводзінаў АМАПу, ці трэба там кагосьці караць, ці не трэба караць. Вот. І у вас там вы выдзелілі, я так разумею, фактарным аналізам, 3 такія базавыя групы, якія адрозніваюцца і паводле галасавання на выбарах, і паводле стаўлення да пратэстаў, АМАПу, катаванняў і ўсяго іншага. Это праціўнікі рэжыму, так сказать, аплот рэжыму і гледачы. Вот што вы маглі бы распавесці пра гэтыя групы? Якія іх памеры і як адрозніваюцца іх устаноўкі? Так, першая група – это тыя, хто, это самая буйная група, это 43%, это тыя, хто галасаваў за Ціхановскую і тыя, хто падтрымлівае пратэст. Так, яны перакананыя цалкам тое, што выбары былі сфальсіфікаваныя,
што супраць пратэстоўцаў выкарыстоўваліся катаванні, і у прынцыпе насуперак вось гэтаму агульна распаўсюджанаму там нейкаму ранейшаму стэрэатыпу адносна таго, што людзі, якія супраць Лукашэнкі, гэта крэатыўны клас толькі, насамрэч гэта досыць шырокі пласт беларускага грамадства. Так? У нас няма 43% грамадства крэатыўнага класа. То бок, але безумоўна, людзі, которые паходзяць з Менску, натуральна, Менск у прынцыпе горад, які не прымае Александра Лукашенко. То бок гэта абсолютно... Але, Рыгор, я думаю, что корректно сказать, вот вельмі часто, так сказать, и в той бок, як з одного боку кажут там, все селяне за Лукашенко. Это неправда. И все пенсионеры, это неправда. Ну и сказать, что весь Минск против супраць Лукашенко, это так само неправда. Я так разумею, сенс того, что вы сказали, это что доля противников Лукашенко сярод менчуков заўважальна больше, чем сярод и областных городов, и малых, и вёски. Так? Так, безумоўна, безумоўна. Вы бачыце, вы папраўляеце нават мяне як старэйшы, так сказаць, адмыслоўца ў гэтай справе. Безумоўна, то бок я не меў на ўвазе тое, што все жыхары Менску не любяць Александра Лукашенко. Там, безумоўна, таксама і такія ёсць. Але ў прынцыпе Менск у сваёй сутнасці гэта горад, у якім велізарная колькасць людзей, которые хацелі, каб Александр Лукашенко сышоў. Можам перайсці цяпер да другой групы, гэта так званыя гледачы. То бок гэта людзі, которые яны пераважна галасавалі супраць усіх, ну не пераважна, але сярод 39% гэтых вось гэтай групы яны галасавалі супраць усіх. Таксама частка з іх не адказвала на пытанне, за каго яны галасавалі, то бок мы не ведаем, з чым гэта звязана, ці то яны не хацелі раскрываць, ці то яны баяліся тое, што дадзеныя іх не трапяць у КГБ ці кудысьці яшчэ. То бок гэтыя людзі у прынцыпе яны падтрымліваюць ідэі пратэсту. Так? Яны лічаць тое, што Александр Лукашенко павінен сысці у сваёй большасці. То бок, але яны пры гэтым асцерагаюцца пратэсту, яны баяцца тое, што пратэст можа выліцца ў нешта больш страшнае. Так? І што яны пабачаць там далейшае супрацьстаянне ў грамадстве, яны пабачаць тое, што эканоміка будзе далей дэградаваць, яны пабачаць тое, што ўзровень дзяржаўнага сервісу будзе пагаршацца. То бок яны, у прынцыпе, зараз знаходзяцца ў такой сітуацыі, калі яны проста хочуць глядзець збоку і не хочуць прымаць сваё рашэнне. Але па сутнасці яны хутчэй з пратэстам, чым супраць яго. То бок вось гэтая група гледачоў складае траціну, 34%. Трэцяя група гэта так званы аплот Лукашэнкі. Яны складаюць 23%. Так? То бок это людзі, як вы ўжо сказалі, это тое, што шмат з іх хто у малых гарадах. То бок это яны у прынцыпе даволі цынічна падтрымліваюць Александра Лукашенко. Так? То бок многія з іх падазрююць, што выбары былі сфальсіфікаваныя. То бок яны усведамляюць, што у прынцыпе АМАП дзейнічаў даволі брутальна. То бок у іх ёсць гэтае разуменне. Ну і пры гэтым яны з другого боку у прынцыпе у іх ёсць таксама усведамленне, што далей АМАП не павінен дзейнічаць гвалтоўна, што ў прынцыпе гэтая практыка павінна спыніцца. То бок з паловы вось гэтай групы яна ў прынцыпе так лічыць. І то бок гэта ў прынцыпе напэўна наш нацыянальны кансэнсус новы, да? Што беларусы хочуць, каб пратэст быў мірны і каб супраць пратэсту не выкарыстоўвалася ніякая сіла. І гэта, в прынцыпе, тое, што падзяляюць людзі. Рыгор, а вот вы сказали цинично. А может быть, ну, это пытанне, а может быть, это просто вот падтрымка Лукашэнкі адпавядае іх інтарэсам. Так, они усведомляют, что выборы были несумленныя. Але іх задавальняе Лукашенко, які сядзіць на гэтым месцы, незалежна ад таго, сумленна ці несумленна ён там апынуўся. Я думаю, што безумоўна сярод людзей такое ёсць. Я думаю, што калі мы кажам пра нейкі клас там чыноўнікаў, безумоўна гэта ёсць. Калі мы кажам пра нейкі клас сілавікоў, то сярод іх таксама гэта безумоўна ёсць. Таму што сярод іх цяпер ёсць разуменне, што ў прынцыпе Александр Лукашенко ж замараў іх усіх. Што яны ўсе цяпер знаходзяцца, многія з іх, не ўсе, многія з іх знаходзяцца з ім у адной лодцы, таму што ён іх закінуў гэтую лодку. Ці то яны самі пайшлі ў гэтую лодку. Але цяпер
куды з гэтай лодкі ісці? То бок калі мы возьмем сённяшняга кіраўніка Гарадзенскай вобласці спадара Караніка, ну куды ўжо яму ісці? Магчыма, яму ўжо варыянта ўжо не засталося. То бок трэба стаяць Хаця побач. быў, кажуць, бліскучы доктар, дарэчы. Вот я чуў пра яго вельмі добрыя рэферэнцыі, менавіта як пра доктара і нават як такога нізавога кіраўніка медычнай справы. Рыгор, вот яшчэ одно пытанне, вот вы сказалі, што 43% яны там і падтрымліваюць пратэст, і яны яго станоўча ацэньваюць. А якая частка апытаных так ці інакш в пратэст ангажавана? Ці удзельнічае наўпрост, ці, умоўна кажучы, там грошы збірае, там, я не ведаю, какую-то там, я не ведаю, інфармацыю распаўсюджвае. То есть вот в разных формах падтрымкі яго практычных і прямога ўдзелу. Я думаю, что по колькасці удзельнікаў тут я не могу сказать штосьці нового, того, что мы, я маю на увазе мирныя пратэсты, того, что мы не бачылі на вуліцах, так? То бок відавочна, што гэтыя акцыі, которые адбываюцца цяпер, адбываліся у жніўні, верасні, кастрычніку, это самая масавая акцыя ў гісторыі Беларусі. То бок яны велізарныя па сваім памеры. Ну і шчыра кажучы, то бок тое, што быў такі жарт у інтэрнетах, да, што это выглядае як канцэртны тур Александра Саладухі. То бок што ўжо не адбывалася, тое, што людзі выходзілі па ўсіх гарадах, малых мястэчках, вёсках і так далей. З нашага даследавання вынікае, што кожны 5-ы жыхар гарадоў прымаў удзел у нейкіх акцыях пратэсту. То бок гэта насамрэч велізарнейшая колькасць. Але в прынцыпе гэта супадае з тым, што мы бачылі. Мы бачылі ж не толькі Мінск, мы бачылі тое, што там 9, 10, 11 выходзілі людзі, 12 там далей выходзілі людзі на сваіх прадпрыемствах, выходзілі ў сваіх гарадах на плошчах, выклікалі так званых мэраў на размову. То бок у прынцыпе памер агромны. І таксама іншыя формы удзелу таксама распаўсюджаныя. Беларусы, як вынікае з нашага даследавання, насамрэч вельмі любяць падпісваць калектыўныя звароты. То бок это просто вельмі распаўсюджаная форма, і в прынцыпе мы гэта бачылі таксама. Мы, магчыма, гэтага не недаацэньвалі, але в прынцыпе гэта першая форма, про которую думаюць людзі, калі яны думаюць про пратэст. Яны хочуць напісаць калектыўны зварот. Но она самая мягкая и такая легальная. То есть первое это выборы, потом это звороты, а далее уже что-то больше рашучее, так бы мовить. Так, безумоўна. І далей уже ідзе сам пратэст, і пасля уже ідуць іншыя формы пратэсту, як забастоўкі, якія, в прынцыпе, конечно, менш распаўсюджаныя. Італьянскія забастоўкі, як мы побачылі ў нашых выніках, больш распаўсюджаныя, імі это 7% беларусаў зараз паводле нашага даследавання гарадскіх жыхароў ведуць італьянскую забастоўку. Гэта, в прынцыпе, таксама варта вывучэння, но з таго, што мы атрымліваем там з нашых розных прадпрыемстваў, гэта хутчэй за ўсё адпавядае праўдзе. Калі казаць пра нейкія іншыя формы супрацьстаяння, адной з распаўсюджаных формаў гэта падтрымка тых, хто ўжо пацярпеў. То бок гэта досыць папулярна сярод беларусаў фінансава дапамагчы людзям. Мы бачылі эти черги і каля кафе, дзе ладзілі пагром, і каля кветкавай крамы, дзе гаспадара дзіка збілі. Вось, так что, это ёсць і на практыцы, но вы кажаце, што гэта і апытанне пацвярджае, што это істотныя лічбы адсоткаў, то есть это калі экстраполяваць, то есть это десяткі, можа, сотні тысяч людзей. Так, безумоўна. І у прынцыпе варта разумець, што патэнцыял пратэсту ён не вычарпаны. То бок людзі нават сярод тых, хто падтрымлівае пратэст, на пратэстах была толькі палова. То бок у прынцыпе пратэст можа стаць нашмат больш масавым, толькі нават звярнуўшыся да сваіх, нават не звяртаючыся да цэнтра. Хоць, безумоўна, звяртацца да цэнтра это самае важнае, што цяпер ёсць, пэўна, ў Беларусі, да, звяртацца да той часткі, которая цяпер глядачы нейтральная частка. Але па сутнасці пратэст можа быць куды больш масавым. То бок ягоны патэнцыял не вычарпаны. І людзі, которые пратэстуюць, мы задавалі пытанне,
наколькі вы збіраецеся вы далей пратэставаць, і колькі вы збіраецеся пратэставаць. І гэта пытанне задавалася тым, хто пратэстуе ўжо. То бок і 84% сказалі, што яны будуць пратэставаць да выканання іхніх патрабаванняў. То бок гэта велізарная колькасць. Ну, в прынцыпе, з другого боку, ну, як бы, это досыць натуральны адказ. Калі мы пытаемся ў людзей, колькі яны хочуць пратэставаць, наўрад ці варта было б чакаць іншага адказу. Але ў прынцыпе, мы бачым тое, што насамрэч настрой у беларускім грамадстве сярод беларускіх пратэстоўцаў, ну, ён досыць настойлівы. То бок беларусы па сутнасці збіраюцца пратэставаць далей. Рыгор, ну мы з вами ведаем, што ў палітычнай сферы, так сказаць, у благасферы, у сеціве, у сацыяльных сетках ідзе спрэчка мірны шлях ці, скажем так, назовем корректно, мягко, больш рашучыя дзеянні. Што, маўляў, ходзім, толку няма, і таму надо як бы пераходзіць да іншых дзеянняў. Пра гэта вельмі часта кажуць украінскія калегі. Вось. Ну і ў Беларусі ёсць людзі, которые так настроены. А вот апытаныя вами як бы народ, масса, а не толькі какие-то фейсбук-актывісты, як яны эту дылему вырашаюць? Тут, у прынцыпе, варта зразумець тое, што большасць усіх выступае за мірныя пратэсты. То бок все хочуць, каб яны былі як мага больш мірнымі. І ёсць толькі там 35,5% кажуць, што ён павінен быць абсалютна мірным. 40% беларусаў лічаць тое, што яны павінны, што пратэстоўцы маюць права абараняць сябе, што яны маюць права становіцца ў сцэпкі, яны маюць права адбіваць сваіх, яны маюць права дзейнічаць супраць неадэкватных дзеянняў праваахоўных органаў. Але ўсё адно кансэнсус беларускі ў тым, што пратэсты павінны быць мірныя. Яшчэ 4,5% лічаць тое, што варта выкарыстоўваць сілу. То бок, все ж таки, это досыць нізкі паказчык, але, ў прынцыпе, мы ж его таксама можам нейкай ступені назіраць, так? В беларускім грамадстве, што все ж таки ёсць людзі, которые прагнуць нейкіх больш актыўных дзеянняў, больш радыкальных дзеянняў. Яшчэ 20% беларусаў лічаць тое, што пратэсты павінны спыніцца, так? То бок, ну, это тыя людзі, которые акурат належаць да аплоту Александра Лукашэнкі. Наступнае пытанне пра лідараў. Наколькі я ведаю, там даволі шмат у вас было пытанняў і пра персаналіі, то есть пра Ціханаўскую, пра Ціханаўскага, пра Бабарыку, пра Латушку і пра каардынацыйную раду. Вот наколькі высокі ўзровень веды, даверу і як бы атаясамлення з імі, што гэтыя людзі вот ёсць выразнікі нашых інтарэсаў. Я думаю, што у прынцыпе можем пачаць з каардынацыйнай рады. У прынцыпе, стаўленне да каардынацыйнай рады цалкам супадае са стаўленнем вось гэтага падзелу ў грамадстве. Так? Тыя людзі, которые за пратэст, яны падтрымліваюць каардынацыйную раду. Людзі, которые супраць пратэсту, яны наадварот не падтрымліваюць каардынацыйную раду. А гледачы, так званая вось гэта група пасярэдзіне, яны не разумеюць каардынацыйнай рады. То бок гэта, пэўна, адна з самых вялікіх праблем, которые цяпер ёсць у каардынацыйнай рады. Ну, апроч, конечно, крымінальных справаў і таго, што нагла адбываецца. Ёсць праблема таго, што іхнія дзеянні, іхняя роля не да канца зразумелы людзям. То бок людзі хочуць пабачыць нейкія больш праактыўныя дзеянні. То бок, па сутнасці, можа быць, гэта ўжо адбываецца, так? То бок, ўсё ж такі, вось, учора выйшла інфармацыя аб тым, што Каардынацыйная рада прадставіла дакумент па будучых эканамічных зменах. То бок гэта вось ужо адзін з крокаў да нейкай праактыўнай пазіцыі. Так што, у прынцыпе, беларусы чакаюць, што Каардынацыйная рада стане больш значным суб'ектам. Магчыма, пра гэта мы не пыталіся, пра гэта я магу толькі выказаць там нейкую здагадку, што яны хочуць пабачыць суб'ект, который будзе казаць больш, чым пра 3 патрабаванні, которые цяпер ёсць у Каардынацыйнай рады, то бок спыненне гвалту, расследаванне, вызваленне палітвязняў, правядзенне новых выбараў. То бок яны хочуць беларусы хочуць нешта больш. Цяпер, калі казаць пра персаналіі, то Каардынацыйная рада, у прынцыпе,
яна атаясамляецца пераважна з двумя людзьмі. То бок гэта Марія Калеснікова, якая знаходзіцца ў турме, і другі чалавек гэта Павел Латушка. То бок па сутнасці гэтыя людзі цяпер, калі кажуць пра Координацыйную раду, людзі атаясамляюць Координацыйную раду менавіта з імі. Калі ж казаць пра іншых людзей, то і спадар Бабарыка, і спадарня Ціхановская, яны все, безумоўна, маюць велізарную распазнавальнасць у грамадстве. Мы не замярялі, як людзі ставяцца да іх менавіта цяпер, але што дакладна мы можам сказаць, што яны распазнавальныя. А, дарэчы, я ведаю, у вас там было пытанне, ну вот, першае пытанне, як вы галасавалі на выбарах, а другое пытанне, а вы ж гэтае пытанне рабілі пазней. А як бы вы зараз, вот в той момант, калі вас апытваюць, як бы вы цяпер прагаласавалі, калі быў той жа набор? І як? Пытанне ў тым тое, што акурат з гэтым пытаннем у нас выйшла там метадалагічная праблема, і таму мы, на жаль, не вырашылі яго цалкам не публікаваць. Таму мы будзем рабіць наступную хвалю праз, спадзяюся, 2 тыдні, і мы зноў запытаем людзей пра гэтае пытанне. На жаль, пакуль што мы тут дакладна сказаць не можам. І мы думаем, в прынцыпе, ўжо пачаць включаць іншых людзей таксама, каго яны бачаць далейшымі там лідарамі Беларусі, так? Таму што мы зноў жа бачым тое, што мы пабачылі, то есть это адна з маіх здагадак, про которую я буду проверять в наступным социологическом исследовании, это то, что у некой ступени белорусы не зразумели протестное голосование. То бок, что, в принципе, для частки людей там, да, это цалком логично было. То, что мы голосуем супраць Лукашенко и все. Светлана Тихановская – это символ нашего протеста. Але для некоторой частки все ж таки хочется больше некой конкретности, выразности. То бок, мы голосуем супраць Лукашенко или за что? За свободныя выборы? Ну, окей, а што яшчэ? То бок, і гэта акурат пытанне, якое, магчыма, найбольш важна для жыхароў малых гарадоў, для жыхароў вёсак, для жыхароў сярэдніх гарадоў. І яны хацелі бы пабачыць выразную альтэрнатыву. Ну, в прынцыпе, я думаю, той факт, што Віктор Бабарыка, нягледзячы на тое, што ён сабраў 435 тысяч подпісаў, не быў зарэгістраваны як кандыдат у прэзідэнта, в прынцыпе, яскрава паказвае, што Віктор Бабарыка – это правдападобна той чалавек, который мог бы даць адказ беларусам, куды будзе рухацца Беларусь. І хутчэй за ўсё ж такі у яго вынік быў бы нашмат, ну не нашмат, але значна лепш. Егор, ну вот вы сказали, что с тех, кто удзельнічае в протесте, там за 80% кажут, что будем стоять до конца, так сказать. А вот как большасці бачыцца, ну, можа абсолютный, можа адносны, все-таки выйсці, чем сердце супокоится. То есть это будет, вот мы будем стоять, и мы зрынем этот режим, Лукашенко сыдзе, поедет там куда-нибудь, и все. Другой вариант – это перамовы. Все-таки это и перамовы, может быть, конституцыйную реформу. Вот існуе такая думка, вот мне вельмі шмат хто з аглядальнікаў казалі, што, умоўна кажучы, вот Бабарыка, з якім там Лукашенко за круглым столом СІЗА сустрэўся, калі Бабарыка закліча, скажем, да конституцыйнай реформы, то ён адразу стане палітычным нябожчыкам. Ну, пратэстоўцы, маўляў, гэтага не хочуць. А пратэстоўцы, можа, і не хочуць, а грамадства ў цэлым. Вот мое все-таки больше агульное пытанне. Вот як люди себе бачаць, хай нават теоретично, так сказать, чым скончится вот цяперашні беларускі кризис? В принципе, давайте я спочатку скажу тое, что нам адказалі людзі, а пасля я ўжо паспрабую гэта нейкім чынам падагульніць і патлумачыць. Мы задалі пытанне, які вы бачыце магчымае выйсце з палітычнага кризису. То бок 33,5% сказали про конституцыйную реформу и проведение наступных выборов у 2022 годзе. 3,8% сказали про передачу паўнамоцтва Александра Лукашенко до Координацыйнай рады. 13,5% сказали про передачу паўнамоцтва до Светланы Тихановской. Еще 17,2% сказали про то, что Координацыйная рада альбо Светлана Тихановская павінна сілай взять уладу ў краіне. І яшчэ 25,9% беларусаў сказали, что
павінен быць прыцягнуты рэпрэсіі, і каб такім чынам пазбавіць пратэст ранейшай сілы. І яшчэ 6,2 сказалі, далі розныя малазначныя адказы. Па сутнасці, у беларускім грамадстве няма разумення таго, як павінен выглядаць выхад з гэтага палітычнага крызісу. То бок, каб даць адназначны адказ, немагчыма. То бок, не ведаюць беларусы. І, магчыма, праблема ў тым, што у палітычным полі ж не кажацца, як будзе выглядаць выхад з гэтага крызісу. То бок, ёсць варыянт, который нібыта прапановвае Александр Лукашенко пра правядзенне канстытуцыйнай рэформы, а пасля выбары будуць ці то 22-м, ці 25-м, ці незразумела калі. То бок, няма артыкуляванай прапановы, як павінен выглядаць выхад з крызісу. Адпаведна, і ў грамадстве няма разумення таксама, як гэта павінна выглядаць. Але ці правильно я вас зразумеў, што вот як бы атрымліваецца так, 25% это, як бы мовіць, здушыць пратэсты, вот этим павінна скончыцца на іх. Вот я подлічыў тое, што вы называлі, 10 траціна атрымліваецца всякая перадача ўлады, то есть перадача ўлады Ціхановскай, координацыйнай рады, ці яны самі возьмуць, так сказать, скінуць Лукашенку, прыкладна траціна. І прыкладна траціна – это конституцыйная рэформа. То есть вот такая атрымліваецца таксама, як бы, ніхто не ў большасці. Так? Так, ніхто не ў большасці, але тут што важны момант, тое, што у большасці варыянт, што Александр Лукашенко больше не президент, як бы, праз нейкі час. При этом. Як это будзе, невядома, но вот хацелася б, чтоб так. То бок, вось гэты варыянт дакладна існуе. Беларусы больш не хочуць, каб Александр Лукашенко быў кіраўніком краіны. Як гэта адбудзецца, незразумела. І тут зноў жа пытанне, вось вы сказалі, што вось выйдзе хтосьці і скажа, вось я бачу так, і ці падтрымае яго народ. Тут, конечно, гэта, безумоўна, гэта вялікі выклік для любога палітыка прапанаваць нейкае рашэнне і ўзяць адказнасць за гэтае рашэнне. Але я думаю, што у прынцыпе у палітыкаў ёсць цяпер магчымасць выйсці і нешта прапанаваць. І зусім не абавязкова, што іх не будуць слухаць. Вот я так зразумеў з тых лічбаў, што вы сказалі, что вот эта вот версия, что, маўляў, ніхто за конституцыйную рэформу, это не так. То есть тыя, хто за Лукашенко, такой, так сказать, бетон, аплот, яны просто за тое, чтобы утопить революцию, там, крыві, ці ў дубінках, ці ў чым. Яны не за конституцыйную рэформу, а ёсць нейкая траціна грамадства, якая, тым не менш, за конституцыйную рэформу. Так, безумоўна. І гэта пераважна людзі, которые знаходзяцца ў гэтым цэнтры нашым, і частка пратэстоўцаў, і частка там з аплоту Лукашэнкі. То бок, у прынцыпе, гэты варыянт лічыцца прымальным для таго, каб рухацца далей. Пытанне толькі ў тым, што мы гэтага не пыталіся ў людзей, як павінна выглядаць эта конституцыйная рэформа. Можа быць, конституцыйная рэформа, которую прапануе Александр Лукашенко, гэта не тое, чаго хочуць людзі. То бок, гэта, магчыма, не людзі, которые кажуць у нас за конституцыйную рэформу, яны не хочуць беларускага народнага сходу, як бы не хочуць гэтага зацягвання далейшага, то бок яны выступаюць хутчэй за сур'ёзную конституцыйную рэформу. Таму і сама ідэя конституцыйнай рэформы, яна, у прынцыпе, прымальная. І, у прынцыпе, пра яе казаў нават Віктор Бабарык у нейкай ступені, так? То бок ён казаў пра вяртанне да Канстытуцыі 94-го года, то бок гэта была іншая ідэя. Але па сутнасці існуе разуменне ў грамадстве, што сённяшняй канстытуцыі жыць нельга, таму што яна стварае вялікую небяспеку для ўсяго, для самой функцыянавання самой сістэмы, для функцыянавання Беларусі. Таму я думаю, што гэта ідэя будзе ў любым разе на паверхні. Рыгор, і, так бы мовіць, расхожая тэза многіх публікацый, выступаў, так сказаць, пра тое, што беларуская рэвалюцыя, можна ее так назваць, рэвалюцыя, она не пра выбор паміж Россией і Европой. Вот наколькі это подтверждается? Якая все же ситуация с геополитичным выбором? И вот вы описали эти три группы, прихильники, так сказать, оплот, противники и глядачи. Вот як раскладывается геополитика поміж Россией и Европой?
Калі казаць пра Расію і Еўропу, то у прынцыпе што мы пабачылі ў нашым даследаванні, гэта тое, што 42% беларусаў хочуць, каб Беларусь была ў саюзе з Расіяй і Еўрапейскім Саюзам адначасова. Это, конечно, немагчыма, но мы б хацелі просто даведацца менавіта і зразумець, так, то бок тут хутчэй было не пра тое, як гэта зрабіць, а хутчэй зразумець, так. Яшчэ 23% сказалі... Две души, як пісаў класік. Да. Яшчэ 23% сказалі тое, што яны хацелі, каб Беларусь цалкам пазбегала нейкіх палітычных блокаў. То бок, па сутнасці, мы маем 2/3 беларускага грамадства, которые хацелі бы досыць аднолькавых дачыненняў і з Расіяй і з Еўрапейскім Саюзам. Калі казаць пра ўжо выбар паміж адным і другім, то пра еўрапейская інтэграцыя, то бок далучэнне да Еўрапейскага Саюза падтрымлівае 9% беларусаў, а захаванне саюзных дачыненняў з Расіяй на сённяшнім узроўні 26% беларусаў. То бок, і тут, але тут важна разумець, што вось гэтыя людзі, которые выступаюць за саюз Расіі, яны выступаюць за саюз Расіі менавіта ў тым фармаце, як ён існуе цяпер, так? То бок, это людзі у сваёй большасці, якія вось лічаць тое, што павінен адбывацца вольны гандаль таварамі, так? Яны усведамляюць тое, што Беларусь павінна заставацца ў Еўразійскім эканамічным саюзе. То бок, тыя людзі, которые вось... Няма межаў, каб можна было ездзіць спакойна, там, працаваць. Да. То бок, яны... Впаривать наши товары туды, там... Мы гандлюем ими, не впариваем. По-всякому бывает. Я попрошу, вы ведаете, у России белорусские товары, это ого, там робят подробнее, белорусское морозиво на белорусской мове написанное. То бок, ведаете, все ж таки, мы не впариваем. Не впариваем. Высокоякостные продукты продаем. Окей. То бок, гэтыя люди, по сутнасці, яны не хочуць нейкага там зближения, яны не хочуць, каб Беларусь далучалася да Расіі і гэтак далей. То бок, ёсць абсалютны кансэнсус у беларускім грамадстве, што Беларусь гэта незалежная суверенная дзяржава. И у тым ліку это тычыцца і вот этого бетона, оплота Лукашэнкі. Так, безумоўна. То бок, у прынцыпе, прихильники Лукашенки, ну, давайте скажем шчыра, то бок, ну, нема тут великой тут взаимосувязі паміж геополітычнымі преференциями и палітычнымі преференциями. То бок, у прынцыпе, ну, мы ж бачылі, ну, давайте скажем шчыра, вось Віктор Бабарик и Светлана Тихановская, ну, все ж таки самі по-беларуску не умеюць размаўляць. И наўрад ці з'яўляюцца, ну, вось прадстаўнікамі какой-то такой празаходняй опцыі, да? То бок, хутчэй іх жа абвінавачваюць, то, што наадварот прарасійскія яшчэ 3 месяцы назад. Калісьці. Ну, а зараз іх переименавалі празаходніх, так сказаць. Да. То бок, ну, нема вось такога ўспрыняцця сярод людзей, што вось гэтыя людзі, яны нейкія антырасійскія. Ну, не ўспрымаюць Віктора Бабарыка антырасійскім. Некаторыя яго наадварот як бы абвінавачваюць тым, што ён прарасійскі. То бок, Светлана Тихановская тое самае, то бок, мы не бачым то, што яна успрымаецца нейкая празаходняя. Вось цяпер нешта прапаганда з гэтым робіць, так? Але наўрад ці гэта працуе. Ну і напрыканцы вельмі цікавае такое пытанне. Вы задавалі пытанне пра чырвона-белы сцяг. Вот як бы, калі мы бачым пратэст, он весь бел-чырвона-белый. Тым больш, што, як вы памятаеце, скажем, з першых мітынгаў там Тихановскай былі толькі асобныя сцягі, нават чырвона-зялёныя былі. Потым, пасля 9 жніўня, просто выбух. І вот это там на шмат метраў сцяг, і зараз это калі новыя гербы раёнаў. І вот здавалася б, што бел-чырвона-белы сцяг все перамог, запанаваў і як бы, ну, прынамсі, што это сцяг тых, хто супраць. А я вот гляжу дадзенае вашага пытання. За чырвона-зялёны сцяг, якія, ну, вот людзі з сабой асацыююць, 40%. Больш, чым за бел-чырвона-белы сцяг. 40% это ўдвая больш, чым тыя, хто галасаваў за Лукашенко. За Лукашенко только 20, а 40%. Так вот як бы, як это патлумачыць? Так это сапраўды стаў сцяг пратэсту, ці як бы это сцяг вот тых людзей, якія на вуліцы пратэсту, а вот дома, вот
можа і не. І, дарэчы, калі вы памятаеце, незадоўга да выбараў дзесьці ўвесну было таксама апытанне некае, мы з вами пра яго ведаем. І там таксама той самы вынік быў, што чырвона-зялёны, калі казаць пра масу людзей, а не пра асобных там актывістаў, ён пераважае. В чым парадокс? Ну, давайте все ж таки пачнем з таго, што чырвона-белы сцяг цяпер мае, зараз я назову дакладную лічбу, там 38, здаецца, процентаў. Дайце мне літаральна секундочку, я его побачу. Так, 38%, да, чырвона-зялёны 42%. І 20% людзей, як бы, яшчэ не перакананыя. Самі не ведаюць, што ім бліжэй. То бок, ну, ўсё ж таки, давайте пачнем з таго, што мы бачым поўную дэградацыю, ну, не поўную, но значную дэградацыю ідэалогіі Лукашэнкі. То бок мы пражылі з чырвона-зялёным сцягам, но вы там как бы у розных дзяржавах жылі ў гэтым сэнсе, як Беларусь там змяняла свой фармальны статус, так? А я пражыў 25 гадоў з 30 з чырвона-зялёным сцягам. Так? То бок под гэтым сцягам выступалі там спартоўцы на міжнародных спаборніцтвах, у людзей абсалютна спакойна, пераважна спакойна ставлю да чырвона-зялёнага сцягу. У мяне, напрыклад, абсалютна спакойна ставлю да чырвона-зялёнага сцягу. І то бок, калі мы бачым тое, што яго цяпер падтрымлівае толькі 40%, 42%, так? Ну, гэта ўсё ж таки паказвае, што нешта не то, што эта сістэма аказалася вельмі неўстойлівай. То бок, няма тут ніякага захаплення. Калі ж мы возьмем іншы бок, да, чырвона-белы сцяг, то мы ж бачым велізарны рост яго у грамадстве, да? То бок ён уже адбываецца, нягледзячы на тое, што ну колькі сілаў прапаганда Александра Лукашэнкі пусціла на тое, каб абвінаваціць чырвона-белы сцяг, але как бы выжыў, да? Наколькі чырвона-белы сцяг доўгі час асацыяваўся з зялёным пазняком. Калі запытаць сённяшніх пратэстоўцаў пра зялёнага пазняка, ну яны хутчэй за ўсё как-то не будуць. Можа, просто не ведае, дарэчы, з маладых асабліва. Да, можа і не ведаюць, можа нават не ведаюць. То бок, у прынцыпе, зараз адбываецца выбуховы рост падтрымкі да чырвона-белага сцяга. І можа быць, цалкам можа быць, што ён працягнецца, так? Мы бачым, то бок, нават змену у стаўленні ў Расіі да чырвона-белага сцяга. То бок, я глядзеў перадачу Салаўёва, дзе ён бароніць чырвона-белы сцяг і думаў, што нахуй адбываецца. То бок, это нешта, это нейкія новыя дзіўныя прасторы. Ну, і я так разумею, што з чырвона-белым сцягам адбываецца такое, як бы, пераасэнсаванне. Можа быць, я дазволю себе такую крыху смелае параўнанне, але калі, скажем, в Злучаных Штатах людзі, ну, скажем, кансерватыўнага такога кшталту, з паўднёвых штатаў, калі яны абараняюць помнікі там генералу Лі, там каким-то дзеячам грамадзянскай вайны, якія воевалі за той бок. Ну, это не значыць, што яны за рабаўладанне. Тыя людзі, якія зараз абараняюць помнік Лі. Для них это пэўная сукупнасць, як бы, каштоўнасцяў, якая зусім не абавязкова ўключае рабаўладанне. Гэта чырвона-белы сцяг, як бы, для многіх людзей, скажем, цяперашняга новага прызыву, это сімвал іх цяперашняга пратэсту, а не, так сказать, там, БНФ конца 80-х годов. Так, у меня такое вражение. Так, безумоўна, у меня тое самае, то бок, гэта прадстаўленне да зялёнага пазняка, у прынцыпе, гэта тое, што я казаў, то бок, у прынцыпе, яны не бачаць там сваёй узаемасувязі з зялёным пазняком, з БНФом 94, 95, 92, 93 і так далей. То бок, яны бачаць, што гэты сімвал цяпер это сімвал іхнага пратэсту, так? І ў прынцыпе ён быў абраны досыць натуральна, так? Таму што які сімвал павінен быць? Ну вось, што было, то і ўзялі. То бок, і ў прынцыпе з'явілася захапленне ў працэсе, так? То бок мы пабачылі, што это быў какой-то працэс. То бок я памятаю з першай гэтай мітынгі, так, дзе мы бачылі, што нагул было там на сустрэчах з Ціхановскай там по 1-2 сцягі, да, адзін БЧБ, один чырвона-зялёны, вось, в принципе, все сцягі, которые были. Ну, а теперь, как бы, уже пачаўся,
мы про гэта не пыталіся ў сацыялагічным даследаванні, таму мы не ведаю, колькі мы зараз можам ўжо ісці, но гэта працэс, ідзе працэс некага нацыянальнага Ну, это фармавання. вот, Так? мне здаецца, што вельмі падобнае на тое, як беларусы як бы прывыкалі, засвойвалі сваю незалежнасць. Я кажу пра масу. Там Да. хтосьці можа казаць, што он на галаву там не звалілася, шмат хто змагаўся, але сказаць, што ўсе беларусы ў 91-м годзе ад малых да старых все змагаліся за незалежнасць, но это не так. Але вот это привыкание, нават Лукашэнкі, привыкание, призвычайванне до того, что он кіраўнік незалежнай дзяржавы, яно адбываецца, і зараз вот мы маем справу з тым кансенсусам, якой у вас атрымаўся па пытанні незалежнасці. Магчыма, і са сцягам тое самае, вот як бы призвычаіліся, прывучыліся, як, дарэчы, адвучыліся, умоўна кажучы, ад Беларусі. Беларусы. В Беларусі так ніхто не кажа. Это только кто з России приехал, то и так можно сказать, а в самой Беларуси так не говорится. Не принято. Так, безумоўна. То бок мы по некай ступені цяпер завершаем працэс, не завершаем, працягваем працэс нацыянальнага фармавання. Так? То бок, у прынцыпе, тыя ж сувязі, которые цяпер пабудаваныя на гарызантальным узроўні, яны ж яны беспрэцэдэнтныя. Мы павінны разумець, што такога нідзе няма ў свеце, вось гэтыя дваравыя чаты. То бок, я ў розных краінах жыў, у розных краінах бываў, я не бачу гэтых дваравых чатаў. То бок, это нешта цалкам наша і цалкам унікальна. Чем породжанное вот этими 2 месяцами, вот шоком этих 2 месяцев. Так. То бок, у прынцыпе, вось гэтыя сустрэчы ў дварах, яны ж па сутнасці, так. То бок, гэта, конечно, бывало на розных пратэстах, так, у Арменіі таксама ў 18 годзе былі такія нейкія сустрэчы. Ну, але там, у прынцыпе, і грамадства іншае, больш цеснае паміж сабой. Да? Ну, это, дарэчы, пэўная, как не дзіўна, вот, это пэўная рэдукцыя к вясковаму грамадству. К шчырай, вот, больш шчыльнаму, ад атомизованности города, то есть внутри города оказываются такие как бы маленькие вёсочки. Не, я крыху інакш гляджу на гэты працэс. Я гляджу, што гэта пераход да нейкай ступені узаемаразумення паміж сабой, да, што людзі ўсведаміліся індывідуумамі, которые паміж сабой нейкім чынам узаемадзейнічаюць. То бок, ведаеце, у Паўла Данэкі ёсць папулярны тэзіс аб тым, што насамрэч сацыялістычная мадэль, яна вельмі індывідуалістычная. Што вось людзі ў ёй як бы паміж сабой не камунікуюць па-сур'ёзнаму. Яны разам ходзяць, можа быць, на суботнікі, но насамрэч яны хацелі бы ўсе адтуль збежаць і думаюць не толькі пра сябе. А вось у капіталізме людзі павінны вучыцца жыць нейкім чынам разам, так? То бок яны разумеюць, што разам яны могуць нейкім чынам зрабіць там, у выпадку Паўла Данэкі, он кажа пра тое, што там аб'яднацца ў нейкую арганізацыю, которая зробіць, напрыклад, звернецца да іншага контрагента, каб абнізіць цэны для іх, да? Потому што яны будуць цяпер рабіць масавыя закупкі, дзякуючы таму, што іх шмат разам аб'ядналася ў адну групу. То бок, у прынцыпе, я думаю, што это вось у гэтым вялікі сэнс. Тым, што людзі вось усведамляюць, што цяпер вось варта будаваць гэтую гарызантальную сувязь, каб такім чынам можна было камунікаваць з іншымі агентамі. У нашым выпадку это рэжым Александра Лукашэнкі. І то бок, гэты працэс, ён унікальны. То бок, калі ён працягнецца, гэта будзе велізарнае дасягненне, і мы ж пабачым гэта ўжо, што б не здарылася ў Беларусі, здаецца, будзем спадзявацца, што праз год адбудуцца мясцовыя выбары. І мы ж у пэўнай ступені гэта зможам там пабачыць, наколькі гэта все працуе. То бок, мы пабачым, хто з'яўляецца лідарамі гэтых дваравых чатаў, мы пабачым, хто стаў сімвалам таго, хто прадстаўляе нейкія інтарэсы на гэтым мікраўзроўні. Добра, дзякуй вялікі Рыгор за такой падрабязны і доўгі расповед, но я думаю, что это было не только мне цікава. Вось. А что тычыцца наших гледачоў, то я нагадаю, что за працягам развіцця падзеяў вы можете сачыць на нашем YouTube-канале «Свабода Прэміум» і в Telegram-канале «Свабода». Всяго найлепшага і яшчэ раз, Рыгор,